Ці любіце вы паэзію, як любіце і карэспандэнты нашага тэлеканала? Спадзяемся, што так, бо наступны сюжэт будзе цікавы тым, хто ніколі не прагульваў урокі літаратуры ў школе і з задавальненнем вучыў вершы на памяць. У сучасным свеце новых тэхналогій усё менш часу застаецца на разуменне прыгожага. Літаратура, музыка, добрае кіно змяняецца эрай коміксаў і кампутарных гульняў. Аднак радуе, што, нягледзячы на кліпавае мысленне сучаснага грамадства, ёсць тыя, хто нясе ў свет вечнае і прыгожае. Адной з такіх асоб па праву можна назваць паэтку Інесу Якаўлеву. Жыццё ўзнагародзіла гэтую жанчыну дарам. Інеса піша вершы і арганізуе свае творчыя вечары. На адзін з іх пашчасціла трапіць і нам. Сегодняшняя встреча у нас литературно-музыкальная встреча. Она как бы не посвящена какой-то одной теме. Но, конечно же, в основе лежит эта тема малой родины, место, в котором рождается каждый человек, его родной уголочек, его родная душа. И вот, конечно же, мы открывать сегодня будем и стихами, и песнями о родине, о нашей большой родине, о нашей Белоруссии, о нашей маленькой родине. Правільна кажуць, што творчым чалавека робіць яго асяроддзе. Сябры Інесы Якаўлевай, несумненна, таленавітыя людзі, якія прыйшлі падтрымаць яе не толькі сваёй прысутнасцю, але і песнямі. Сегодня на встречу с моим творчеством пришли мои друзья. Они тоже люди творческие. Это и музыканты, и поэты, и писатели. Они будут и петь, и читать свои стихи, и рассказывать о себе. У далёкім 2008 годзе Інеса Якаўлева была арганізатарам літаратурнага салона, які дзейнічаў на базе раённага краязнаўчага музея. Салон збіраў на свае сустрэчы неабыякавых да мастацтва, паэзіі, музыкі, тэатру жыхароў нашага горада. На жаль, гэтыя сустрэчы засталіся ў мінулым. Это была своя своеобразная обстановка такая, доверия, непринужденности, искренности. И люди уходили отсюда такие одухотворенные и благодарили всегда, говорили, что мы просто отдохнули здесь душой, давайте встречаться еще, еще, еще. Адраджэнне літаратурнага салона — такую задачу ставіць перад сабой гераіня нашага сюжэту. Яна ўпэўнена, што ў Шклоўскім раёне ёсць таленавітыя людзі, якія жывуць і дыхаюць паэзіяй. Сейчас очень много у нас на районе и молодых людей, которые пишут стихи, но они как бы все это складывают, складывают под сукно, а это очень плохо. Мы должны друг у друга учиться. Кто-то немножко хуже пишет, кто-то лучше пишет, у кого-то уже отшлифовано мастерство, кто-то только начинает. Мы должны как-то передавать свои чувства, свои навыки, свой профессионализм. Будзем спадзявацца, што паэтычны вечар Інесы Якаўлевай — гэта толькі пачатак у чарзе будучых творчых сустрэч. Я люблю, Беларусь моя родная, твои рэкі, лясы і палі. Я люблю іх улетку і ўвосень, і калі пралятаюць буслы. Всё люблю я ў зіму студзёную, як дарогі дамы заняце, і прыеду ў родную хату, растапіўшы снягі да цябе. Я люблю цябе, родная, милая, як матулю, што свет мне дала. Я люблю, як любоў сваю першую, што ў сэрца вясну прынесла.